Я думаю что цяпер усе э, ведаюць что такое битбокс так? так не на самой справе на самой справе яшчэ раз так здзіўляешься чалавек можа ўсё і здольнасці человечага голасу бязмежныя у меня добрая навіна я казаў что у нас жывы канцэрт бываюць розныя збоі восьось і зараз у рэшце рэшт э, даехала доехала до нас подаррыня Валярына беларускае метро не подвяло. И я так думаю што давайте еще раз павітаем Валярыну спарыння э, На самой справе Валяина яшчэ не была ў нас у асвеце, але адкрыю сакрэт будзе перадача прысвечаная ёй. Так што чакайце чакайце і дачакайцесь. А зараз вось ужывую Валяарына Дзяк Аандррас В э, вельмі прыемна пачуць столькі рытму тому что рытму ёсць асновай і літаратуры у тым ліку я вам все не зачыю папросту пара сваіх вершаў прысвечаныя калядам новаму году тому что як на мяне гэтыя тры калядныя тыдні былі папросту ну суцэльным святам унутры адчуван я кажу зараз не пра салаткі не пра калядныя віншыван з тэлевізора а хутчэй такую бы енную зімовую рэце сапраўдную зімовую атмасферу на вуліцах і цёплыую у сэрцах. Першы верш, які я вам прачытаю, ён быў напісаны гадоў 6 таму, але мне падаецца, на жаль, да гэтага часу не страціў нечым сваёй актуальнасці. верерш так і называецца калядныя эпіграфам да яго такія радкі. Калі я быў маленькі усе мае сябры пісалі лісты з пажаданнямі дзеду марозу ці святому міколу, я ж пісаў лісты Богу, бо лічыў, што Бог самы галоўны дзед мароз, прэзідэнт усіх святых мікалаяў. Мэры, рысмас, вока кола, Ты прыйдзі святы мікола снегам поўніць далягляды каляды на каляды непраінние этэры апраскомін у кватэры і уж карпэтки паклазі дзівы озеры дидзі я канёак б'еў куранты прамаўляю модлы мантры дай нам звышні на каляды шчасця ў горад наш закляты дай нам добрае надвор'е без глебальных поцяпленняў дай дзівоснае сузор'е дзевенера з марсом лет дай шалёных за каханняў і каханых, нам шалёных, каб у кожным дыханні любыя пачуць імёны святы вечар шчодры вечар добраму святому люду словы простыя рэчы зехацяць прадвеснем цуду калі быў зусім малеччай я прасіў узять на плечы у таты мамы і дзядулі і круціў з вышыня ў дулі А цяпер прашу я ў Бог бо галоўны ён микола каб, пакутную дарогу не разбіла часу кола, як раней прасіў я цацкі шчанюка і шмат цукерак так цяпер прашу я ласки шчырасці людской даверу і цяпер гляжу я ў неба кожнаю каляднай ноччу. падарункаў мне не трэба. Толькі б Божа мне не збочаць на каляды, на каляды пахне цытрусавай елкай ліхі усе наши звады заливаем мы гарэлкай на каляды, на каляды беларусе родны зычу новой праўды, новой рады, новага живого лічу, новага старога стягу, новага севого імну, каб на еўрапейскім шляху ды згінуть каб зямлянам нарадзіла каіноўскіх ды скарынаў і каб не уцякла радзіна за кардон ці за адрыну на каляды на каляды казскай поўніць далягляды снегам поўніць туманы а ўначы гучаць званы Дякую. Введдаеце, гэта ж будзе год э, беражлівасці, але ў яго э, хочацца пазычыць вам і пажадаць і пазычаць, калі маю можа праз шмат таго, э, разам з тым берагчы сябе і не шкадаваць сябе на новыя пачуцці. А так як будзе год змяі, то зычу вам усім мудрых зямных радасцяў. І напрыканцы зусім маленечкі верш. Будзе вечна у калядным сне. Усім уздадзена па патрэбе кожнай рыбее, па вадзе, Кай птушцы Божай па небе. Дяккуй з калядамі. Дякую Валярына.